бусяняткі мае. Я Буслик Буся. Я буду звать вас бусянятами. Я сам з буслянкі ад буслоў прынёс літару Б. Дзядуля дамавік літару Д падарыў. А колькі яшчэ падарункаў нам ад лепшых пісьменнікаў ды мастакоў, безліч. Мама, гэта ўсё не дзівы. Я разумны і пачцівы. Як належыць апрануся і скажу: цяпер дай Бусю.